Толькі на працягу адных сутак на тэрыторыю вобласці ў агні загінула 6 чалавек. Трагедыі адбыліся ў Кобрынскім, Пінскім, Пружанскім і Столінскім раёнах. Большасць загінулых – людзі са старэлага ўзросту. В Кобринском районе в огне пожара погибли 92-летняя женщина и ее 68-летний сын. После получения информации к моменту прибытия на место подразделения МЧС, а ближайшее подразделение расположено в 18 километрах от места происшествия, кровля дома была охвачена огнем. Спасатели обнаружили на полу в коридоре и в одной жилой комнате тела погибших хозяев. Как показывает статистика, всплеск пожаров происходит ежегодно с наступлением холодов, с приходом отопительного сезона, а значит, присутствует элемент неподготовленности к этим погодным условиям. У гэтыя дні ў рэспубліцы стартавала і прафілактычная акцыя «За бяспеку разам», асноўная мэта якой – папярэдзіць людзей аб неабходнасці асцярожнага абыходжання з агнём, асабліва ў цяпляльны сезон. Удзел у акцыі прымаюць не толькі супрацоўнікі МНС, а і ўсе зацікаўленыя ў такой рабоце службы. Если у кого-то возникнет необходимость убедиться в противопожарном состоянии, в нормальном противопожарном состоянии его жилища, он может обратиться в ближайшее подразделение МЧС, и консультирование будет оказано ему совершенно бесплатно. Так само будуць праводзіцца і рэгулярныя рэйдавыя праверкі. Асаблівая ўвага будзе надавацца сем'ям, якія знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным стане і адзінока пражываючым пенсіянерам.